Будем гатаваць на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будем жыць бясстрашна і бяспечна на сваёй зямлі гаспадары. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат.